тысячагоддзяў клічуць нас званы Полацка на веча, на ўсенародны сход. Час, як поток, нясе на сваіх хвалях з веку ў век самае яркае, самае адметнае, вартае таго, каб застацца у гісторыі. Год 862. У летапісах упершыню узгадваецца горад Полацк, у якім праз 200 гадоў будзе пабудавана знакамітая Сафія, трэці пасля вядомых на Русі кіеўскага і наўгародскага Сафійскіх сабораў. Над прыгажунняй дзвіной, над іскрыстым Волхавам і магутным Дняпром нібыта музыка нябёсаў узнёсла і велічна гучыць сімфонія славянскіх галасоў. Звенять званы соборные, звенять званы у Полацку, у Киеве и Новгороде. Праз вечнасць чуцен звон на ўсе часы, эпохі ўсе. Ён кліча жыць у згодзе нас, і сэрцы напаўняе ён любоўю і добром. 3 хрысціянскія сімвалы, якія аб'ядноўваюць імя Сафіі, мудрасці Гасподняй. Звеняць званы Полацкага сабора, як і 1000 гадоў таму, яднаюць яны людскія сэрцы, усяляюць у іх добро і веру.
трохматчатый корабель, срэбными ветразями, что плыве по срэбных хвалях, герб старажытнага Полацка. Гэты корабель часу у будучыню з далёкай мінуўшчыны, адтуль, дзе нарадзілася наша духоўнасць, наша дзяржаўнасць. Добрый вечер, дорогие сябры. Мы рады вітаць усіх гасцей і удзельнікаў свята беларускага пісьменства. Сёлета Беларусь адзначае дзве вялікія даты. 1155-годдзе заснавання Полацка, калыскі беларускай дзяржаўнасці, і 500-годдзе беларускага кнігадрукавання, якое бярэ свае вытокі таксама тут, на полацкай зямлі. І таму не выпадкова, што менавіта старажытны Полацк, бацька гарадоў беларускіх, у трэці раз стаў сталіцай Дня беларускага пісьменства. Для урачыстага адкрыцця свята мы запрашаем наших ганаровых гостей пройсці дорогой осветы и подняться на гэтую сцену. Намеснік прэм'ер-міністра Рэспублікі Беларусь, старшыня нацыянальнага арганізацыйнага камітэта па падрыхтоўцы і правядзенню Дня беларускага пісьменства Васіль Іванович Жарко. Старшыня Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта Мікалай Мікалаевич Шарснёў. Митрополит Минский и Заславский Павел, патриарший экзарх усея Беларуси. Министр информации Республики Беларусь Лилия Станиславовна Ананич. Министр культуры Республики Беларусь Борис Владимирович Святлов. Министр адукации Республики Беларусь Игорь Васильевич Карпенко. Старшыня Полацкага районнага выканаўчага камітэта Миколай Миколаевич Шаучук. Архиепископ Полоцкий и Глыбоцкий Феодосий. Игуменя Полацка Спаса Еўфрасінеўскага манастыра Еўдакія. Слово предоставляется наместнику премьер-министра Республики Беларусь Василю Ивановичу Жарко. Паважаныя сябры, удзельнікі і госці свята. З нагоды Дня беларускага пісьменства дазвольце зачытаць прывітальны адрас прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Александра Григоровича Лукашенка. Удзельнікам і гасцям урачыстасцяў з нагоды Дня беларускага пісьменства. Паважаныя сябры,
Сардечно віншую вас з Днем беларускага пісьменства, святам культуры, асветы і духовнасці. Шырокія ўрачыстасці, прысвечаны гэтай падзеі, год ад году набываюць усё больш глыбокі сэнс, бо яны вяртаюць нас да сваіх вытокаў, выклікаюць пачуццё нацыянальнай годнасці. Свята стала сведчаннем адражэння нашых лепшых традыцый, сапраўдным сімвалам незалежнай Беларусі. Углядаючыся ў яе шматвекавую гісторыю, мы пераконваемся ў тым, наколькі значны ўклад зрабілі нашыя славутыя землякі, асветнікі, навукоўцы, літаратары, музыканты, мастакі у сусветную духовна-культурную скарбніцу. На гэты раз сталіца святкавання Дня беларускага пісьменства стаў старажытны Полацк, калыска нашай дзяржаўнасці. Сёлета горад азначае 1155-годдзе. Менавіта тут нарадзіліся вялікі Францыск Скарына, які 500 год таму надрукаваў першую беларускую кнігу. Друкаванае слова, веды, любоў да роднай зямлі былі і застаюцца невычерпнай крыніцай сілы і мудрасці народа, яго неастрымнае імкнення да свабоднага і справядлівага жыцця. Упэўнены, што цяперашнія ўрачыстасці надоўга застануцца ў памяці і будуць натхняць нас на плённую працу дзеля росквіту радзімы. Шчыра жадаю ўсім удзельнікам і гасцям свята моцнага здароўя, дабрабыту, міру і шчасця. Александр Лукашенко. Шановні сябры, ад імя Нацыянальнага арганізацыйнага камітэта па падрыхтоўцы і правядзенню Дня беларускага пісьменства шчыра вітаю вас з гэтай нагоды. Нельга не азначыць, што дзяржаўнае свята Дзень беларускага пісьменства з'яўляецца амаль аднагодкам суверэннай і незалежнай Беларусі. Святкуючы Дзень беларускага пісьменства, мы аддаем даніну павагі ўсім тым, хто стварыў нашу дзяржаўнасць, культуру, асвету, высокія ўзоры нацыянальнага мастацтва і кнігадрукавання. Ад імя Нацыянальнага арганізацыйнага камітэта хочу падзякаваць усім тым, хто на працягу года рупліва і сумлённа рыхтаваў гэта свята, віцебскаму авылканкаму і яго старшыні Шаснёву Мікалаю Мікалаевичу, полацкаму райвыканкаму і яго старшыні Шевчуку Мікалаю Мікалаевичу, арганізацыям горада і прадпрыемствам, міністэрствам інфармацыі, культуры, адукацыі, Беларускай праваслаўнай царкве і, вядома, вам, жыхарам горада, за плённую і выніковую працу па падрыхтоўцы і правядзенні свята. Хачу шчыра падзякаваць гасцям, прадстаўнікам замежных дыпламатычных місій, акрэдытаваных у Рэспубліцы Беларусь, якія прысутнічаюць на свяце, а таксама сродкам масавай інфармацыі за асвятленне хода падрыхтоўкі і правядзення мерапрыемстваў Дня беларускага пісьменства. Жадаю ўсім удзельнікам і гасцям свята, дорогим палачанам доброго здоровья, настрою, поспехов и натхнения, миру и добра. Дякую, Василь Иванович. Ну а зараз ад імя гаспадароў усіх гасцей вітае старшыня Полацкага раённага выканаўчага камітэта Мікалай Мікалаевич Шаўчук. Паважаныя сябры, у кожнага горада ёсць душа. У старажытнага Полацка яны заўжды маладая і светлая. Ад сэрца першай сталіцы нашай краіны б'ецца тут, на высокім Дзвінскім беразе, ля велічнага Сафійскага сабора. Палачане і госці горада прыходзяць сюды, каб атрымаць духоўную падтрымку і натхненне, дакрануцца да гісторыі, пранікнуцца пачуццём гонару за мінулае і сённяшняе нашай Беларусі. Тут, на намоленай гордай зямлі, услед за святой Ефрасіняй бралі свой выток беларуская дзяржаўнасць і духоўнасць. Невыпадкова полацкая зямля дала свету вялікага Францыску Скарыну. Гэты год для Полацка знакавы і вельмі значны. Нам зноў выпаў гонар стаць сталіцай Дня беларускага пісьменства, свята дзяржаўнасці і асветы. Прымаць гасцей справа пачэсная і вельмі адказная. Мы робім гэта шчыра і яскрава, па-полацку гасцінна і душэўна. Кожны, каму пашчасціла пабываць у сталіцы вялікага свята, дакрануцца душою да сэрца беларускай зямлі, павязе з сабою толькі самыя добрыя пачуцці і жаданне вярнуцца ў Полацк яшчэ не аднойчы. Са святам, дарагія землякі, са святам, шаноўныя госці, жадаю ўсім здароўя і дабрабыту,
щастя і поспіха у праці на користь нашої любимої Полоччини і нашої країни, Республіки Білорусь. Мы запрашаем до микрофона Его Высокопреосвященство Уладыку Паула. Уважаемые господары, дорогие сябры, мы сегодня все собрались в этом городе, в родном Коте, с Франциско Скорина. И это совершенно не случайно. Сегодня повод для того, чтобы оглянуться на историческое прошлое нашего народа, чтобы поразмыслить, что было бы, если бы не было святых равноапостольных Кирилла и Мефодия, что было бы, если бы не было Франциска Скорины. Трудно себе представить, но это повод для размышления. Счастливый народ, который имеет грамоту, алфавит, письменность. И наши предки, святые равноапостольные Кирилл и Мефодий, Франциск Скорина, дали нам такой заряд бодрости, такой заряд энергии, который вдохновляет уже много-много поколений на великие творческие дела. Сегодня процветающая Беларусь – это плоды просветителей нашего народа. Действительно счастливый народ, который имеет письменность, алфавит. Франциск Скорина открыл перспективу богопознания, перспективу творчества каждого, кто желает раскрыть в себе глубину божественного потенциала. Для нас сегодня открыт путь творчества и созидания. И совершенно не случайно сегодня благодатное небо дало нам замечательный день, что свидетельствует о том, что наш народ един. Он в единомыслии и в согласии созидает свою жизнь. И в этом огромная заслуга наших просветителей. Хочу сказать о том, что буквально несколько недель назад еще один замечательный плод был принесен Белорусской Православной Церкви нашему народу. Более 25 лет наши ученые, лингвисты, слависты, переводчики работали над переводом книг Священного Писания Нового Завета. И сегодня в этом замечательном городе мы презентовали Новый Завет на современном белорусском языке. Хочу сказать, что это тоже историческое событие, это тоже еще один шаг для того, чтобы наши люди познавали Бога, учились любить друг друга, могли созидать нашу жизнь в мире, в согласии и единомыслии. И мне сегодня хочется пожелать, чтобы благословение Божие по молитвам наших просветителей всегда пребывало на благословенной Белой Руси. Со святом всех, с праздником! На пачатку было слово. Так вучыць нас наймудрэйшая кніга ў свеце. Няхай жа, як белы голуб, лунае над незалежнай Беларусью роднае слово. Наш неацэнны скарб. День белорусского письменства объявляется открытым.
Калыска нашай дзяржаўнасці, полацкае княства. Кіраваў ім Рахвалод, першы князь, імя якога згадваецца у гістарычных крыніцах. Гэтаксама, як і Полацк. Першы з беларускіх гарадоў, што ўзгадваецца ў аповесці мінулых гадоў і ў слове пра паход ігараў. Полацкое княство, колыска нашей духовности. Мы выросли з яе, и мы стали народом, які ведаюць и поважаюць во ўсім свете. Я стою над блакітнай дзвіной, чую голас яе шматвяковы, моцны целом и вольны душой. Об табе откликается слово, слово, слава, народ, мир, крывавая сеча, полота, от тебе, родовод, тут мой прашур ходил на вечер. Як домовлялися, завтра на полювання! Ой, не, дружа, я решил. Пойду проситься у княжескую дружину. Хочу служить господару нашему, Рахвалоду. Так ты ж нічого не ведаєш! Ну нічого, зато і батька мне дає коня і кольчугу. Так. А магчыма, князю сподобається моя служба, і ён зробить мене ким? Ким? Воеводой! Ты воевода? Я кто? Ай, леп скажи, что хочешь частей бачить князёвну Рогнеду. Пригожуня! Але ж табе-то я е далёка! А може я виритую родную землю от варагов і завоюю ласкавий погляд князёвны! Ты лепш под ноги гляди, герой! Эй, давай! Ой, давай!
Солисты балета Великого театра Беларуси, заслуженные артисты Республики Беларусь Ирина Яромкина и Антон Кравченко. На сцэне дзяржаўны акадэмічны сімфанічны аркестр Беларусі. Галоўны дырыжор, народны артыст Беларусі Александр Анісімаў. Год 1029. Нарадзіўся князь Усяслаў, імя якога узгадваецца ў знакамітым слове пра паход Ігаравы. А ў пачатку наступнага стагоддзя на свет з'явілася яго ўнучка, князёўна Прадслава, якая стала святой заступніцай Беларусі, преподобной Ефросиньей Полоцкой. Кликали, велебная мать и игуменья. Ці ты ёсць знакаміты Лазар Богша, майстар спраў залатых? Так, мать игуменья. Чула про цябе добрыя словы, але найбольш прыйшлося да сэрца, што ў імені тваім жыве Бог, Богша. Паслужыш люду полацкаму, усёй зямлі нашай, дапаможаш уратаваць яе ад цемры, прагнасці ды жорсткасці. Мать Ефросинья, я всего только рамеснік. Як я могу уратаваць людзей ад іх саміх? Князі варагуюць паміж сабою. Ладу няма ні ў душах, ні ў справах. Прашу цябе, зрабі крыж, які прынёс бы нашай зямлі мір. А я не пашкадую нічога, каб так сталася. Маці ігуменя, зраблю такі, якога яшчэ дагэтуль ніхто не бачыў. Бог табе у дапамогу. Господи, прысвячаю гэты крыж тваёй неўміручай славе. Дашліш на гэтую зямлю мір, спакой і радасць. І няхай усё станецца па волі тваёй. Солнце взошло над Полоцком, расцветало в предславе Русь. Дочь князя Святослава прославит веру, развеет грусть. Полоцкая земля Yeah.
Россини Полоцкой земли русские сохрани. Братьев, сестер с молитвою вечным миром объедини. Свет, пусть прольется свет на святую Русь золотых небес. Крест, Ефросиний крест, защити меня в суете сего дня. Святый крест, о Ефросиния, но мне твой крест, о Ефросиния, любовь Христа, но мне твой крест. Свет, пусть прольется свет на святую Русь золотых небес. Крест, Ефросиний крест, защити меня в суете сего дня. Святый крест. Заслуженная артистка Республики Беларусь Анжелика Агурбаш. Прыкладна у 1490 годзе нарадзіўся беларускі і ўсходнеславянскі першадрукар Францыск Скарына, які ў 1517 годзе у Празе выдаў першую друкаваную беларускую кнігу. У 1553 годзе ў Брэсце была заснавана першая на беларускіх землях друкарня. У 1562 годзе у нясвійскай друкарні Сымона Буднага выходзіць першая на тэрыторыі Беларусі кніга, надрукаваная кірылічным шрыфтам. А праз некалькі дзесяцігоддзяў Васіль Цяпінскі упершыню выдаў беларускі пераклад Евангелія з уласнай прадмовай.
На початку было слово, и слово стало книгой, як крыница становится рекой, як раница становится днем. И ты читаешь эту книгу, и слово душу наполняе, як солнце наш свет, где книга — это святло, у яким наше минулое, наш сённяшний день, наша будучыня. Як звери, што блукаюць у пушчы, ад нараджэння ведаюць сховы свае, як птушкі, што лётаюць у паветры, помняць гнёзды свае, як рыбы, што плаваюць у моры і ў рэках, чуюць віры свае, і як пчолы бароняць вуллі свае, так і людзі да месца, дзе нарадзіліся і узгадаваны у Бозе, вялікую ласку маюць. Беларускі дзяржаўны акадэмічны заслужаны харэаграфічны ансамбль «Харошкі». Айчына, не толькі сваёй прыгажосцю ты ўражвала ўсіх, але і мудрасцю, стварыўшы статут, найлепшы ў Еўропе збор законаў.
Соліст Вялікага тэатра Беларусі Ілля Сельчукоў і заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь, Дзяржаўны камерны хор Беларусі. XIX стагоддзе – час зараджэння нашай літаратуры. Ля яе калыскі стаялі Францішак Багушевіч, Вінсент Дунін-Марцінкевіч і іх аднадумцы, патрыёты беларускай зямлі. Дзе б яны ні былі, у іх сэрцах ніколі не згасала пуцяводная зорка, якая вяла да радзімы.
Дзяржаўны ансамбль танца Беларусі. — 1912 год. Першая сустрэча Янкі Купалы і Якуба Коласа. Абодва ўжо зведалі літаратурную славу, крытыкі пра іх гавораць, як пра лепшых паэтаў Беларусі. Ведаеш, Янка пачаў днямі пісаць сёе-тое. Спачатку думаў вершаванае апавяданне, але цяпер, гляджу, атрымліваецца нешта большае. Вось паслухай. А лихоматори говорит. Мой родны кут, як ты мне милы, забыть цябе не маю силы. Не раз утомлены дорогой, жыццём вясны мае убогай, к табе я ў думках залятаю и там душою спочиваю. Скажите мне, людцы добрые, вось вы так складно говорите, нібыта по-тутэйшаму, але ж надта прыгожа атрымліваецца. Вось няўжо гэта по-нашаму так можна гаварыць? Ну а чаму же не? Раз мы так говорим, значит, и кожны беларус так может. Вось і мой малодшы гаворыць, хачу вучыцца. А дзе мне, мужику, грошай на вучобу ўзяць? Ну, вось дзе, скажыце мне. Послухай, братья, я наставник з Миколаевщины. Калі надумаешь сына вучыць, спытай там Мицкевича, табе покажуць мою хату. І памятай, найперш, хоть ты мужик, але ж ты чалавек. Хадзем, Янка, яшчэ почитаю табе. Ну, давай. Чалавек я? Хоть мужик? Слухай, что я тебе Ха! Складно говорить. Человек я. Хоть мужик, а? Складно говорить. Складно.
Лауреат міжнародных конкурсаў Ірына Михайлова. Дирижер Александр Анисимов. Родное слово, могутное слово. У гады войны оно было сапраўднай зброяй у барацьбе з ненавісным ворагам, а ў мірны час дапамагала у стваральнай працы нашага народа. Товарищ генерал, вот добровольцы. 22 гвардейца и их командир. Построены, по-вашему, отставить. Вольно. Значит, вы, ребята, пойдете впереди. Все сдали документы и сдали медали. К бою готовы, можно сказать. Видали укрепления? В бинокль видали. Без моста, ребята, нам город не взять. Этот город называется Полоцк. Он войною на две части расколот. Он расколот на две части рекою, полный тихого лесного покоя. Словно старец он велик и спокоен, со своих на мир глядит колоколен. К лесу русские поля убегают, белорусская земля дорогая. Задача такова: в город ворваться, мост захватить и от взрыва спасти. Моста не отдавать, держаться, держаться до подхода наших танковых сил. А мы-то поспешим, мы выйдем на вскоре, прикроем артиллерией смелый десант. Как ваша фамилия? Лейтенант Григорьев. Успеха вам, товарищ старший лейтенант. Этот город называется Полоцк. Он войною на две части расколот. Он расколот на две части рекою, полный тихого лесного покоя. Словно старец он велик и спокоен, со своих на мир глядит колоколен. К лесу русские поля убегают, белорусская земля дорогая. Пехота, 22 гвардейца и их командир. Драконовским огнем ревут пулеметы, охрана в укреплениях предмостных сидит. Да нет, она бежит в рассветном тумане, грохочут по настилу ее сапоги. И мост теперь уж наш. Гвардейцы, внимание! С двух сторон враги! С двух сторон враги. 14 атак, лавой тугою. Бились об этот малый десант. Спасибо вам за все, товарищ Григорьев, командир десанта, старший лейтенант. Вот берег и река грохотом полный, и мост под танками тихо дрожит. Товарищ генерал,
приказ ваш исполнен. Да некому об этом вам доложить. Этот город называется Полоцк. Вокальная группа «Чистый голос». У мяне шмат радзім не было. У мяне ёсць одна радзіма. Беларусь, нібы сцяга крыло. Готов целовать твое имя. Не зовите мою республику краиной темных лесов. Поглядите, над ею светятся огни заводских корпусов. Не зовите мою республику краиной темных долин. Послухайте, як гремять над ёй галасы могутных турбин. У погляде краины сённяшнім минулой туги не шукай. Цудоўнай книгой сонечной яна пред вачами. Читай. На святе творчыя калектывы Віцебшчыны. дудалка, выбивалка, стукалка, самогая, самогея, пивая, стукает. Юлечка, дудалка, выбивалка, стукалка, самогая, самогея, пивая, стукает.
бивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, випіває, стукає. Юлічка, дудалка, випівалка, стукалка, ей, сама грає, сама б'є, випіває, стукає. Скажи мне на питання, любий чоловік, а в чим мариш ти, які я бачиш сни? Ти знайшов своє кохання у наш сучасний вік. Ти один, як вольний ветер по землі. Я спиню тебе рукою, я спою тебе душою, як удавності співали гусляри. Докрануся твоего сердца, и оно мне отзовется. Только разом по житті йдуть сябри.
Тому что мы на этом свете Божьем все дети, солнца колосы. Мы кветки счастья на купальне, чистое свидание, белое Руси. И уздымают до небесу подых белых росов наши голосы, а у них учать светло и щедрость белая Руси. О-о-о-о. Нас одно с тобой однае, чистия души. Мы под крылами анёлаў назаўжды. Водар першага кахання ля крыніц вады, і матулін спеў адвечна малады. Ён ад самага сэрца успамінам разальецца, заспявае, як святочныя званы. Нашы лепшыя імгненні, наши першыя стварэнні мы з табою захаваем праз гады. Таму што мы на гэтым свеце Божы ўсе дзеці, сонца каласы. Мы кветкі шчасця на купальне, чыстае світанне белае Русі. І уздымаюць да нябёсаў полых белых росаў нашы галасы, а ў іх гучаць святло і шчодрасць белае Русі. Таму што мы на гэтым свеце Божыя ўсе дзеці, сонца каласы. Мы кветкі шчасця на купальне, чыстае світанне белае Русі. І уздымаюць да нябёсаў полых белых росаў нашы галасы, а ў іх гучаць святло і шчодрасць белае Русі. А ў іх гучаць святло і шчодрасць белае Русі. Мы разам вера і надзея белае Русі. Белае Русі. Гадальнік медаля Францыска Скарыны Пётр Елфімаў. На сцэне пераможца усебеларускага конкурсу чытальнікаў «Жывая класіка» Аляксей Сімашка, горад Гродна. Францішак Багушевіч. Прадмова да зборніка «Дудка беларуская». Братцы, милые, дети земли матки моей, мушу з вами поговорить трохи об нашей батьковой спрадвечной мове, которую мы сами, да и не одни мы, а все люди темные, мужицкой зовут. А зовется яна белорусской. Я сам колись думал, что мова наша, мужицкая мова, и только того. Але, як навучили мяне читать и писать, с той поры я шмат где был, шмат чего видел и читал, и проканался, что мова наша есть такая ж людская и панская, як и французская, альбо нямецкая, альбо и іншая якая. А можа, і сапраўды наша мова такая, что ёю нічога добрага ні сказать, ні написать не можна. Ой, не, наша мова для нас святая, бо яна нам ад Бога даная. І гаворым же мы ёю шмат, і добрага, але так ужо мы самі пусцілі яе на здзек. Ці ж ужо нам, канечне, толькі на чужой мове чытаць і пісаць можна. Яно добра, а нават і трэба знаць суседскую мову, але наперш трэба знаць сваю. Пазнаеш же людзей ці па гаворцы, ці па адзежы, хто якую носе. От уже гаворка, язык і ёсць адзежа душы. Але шмат было такіх народаў, што страцілі наперш мову сваю, так як той чалавек прад скананнем, которому мову займе, а потым і зусім замёрлі. Дык не пакідайце ж мовы нашай беларускай.
каб не ўмёрлі. Не раз смылели попелом руины, пожарищем ирдели в угали. Ты меч отклавши, Библию с Карыны, у руки продки наши взяли. Яны ішлі пуцінай лёсу горда, туды, дзе долі выблісне зара. Сягоння мне про тое кажа орден, названы ў гонар перша друкара. І ўжо стагоддзе цэлае грукоча натруджаны скарынаўскі станок. И ведаю одно докладно, твердо. Пройшовши все эпохи большаки, с Карыны книга и с Карынов орден Святлом азораць новые веки. Указом кіраўніка дзяржавы заснаваны медаль і орден Францыска Скарыны. У беларусаў заўсёды жыло баданне, што калі зноў з'явіцца крыж Ефрасіньі Полацкай, страчаны ў валенным лихолетці, пачнецца новы час гісторыі нашай радзімы. Славутая реликвия нашего народа была отновлена в 1997 году мастаком Миколаем Кузьмичом з Бреста. Гэты крыж амаль ровеснік нашай незалежнасці. Ён апекуе і зберагае нашу маладую беларускую дзяржаву. Найвялікшая духовная каштоўнасць айчыны – крыж Ефрасіні Полацкай.
под опекой нябесов, под звонами Полоцкой Софии, под стародавними крыжами Турова, под мурами Новогрудка, Мира, Нясвижа. Красуйся, родная Беларусь, краина веры, надеи, любови. Жыві ў шчасці, мудры, працавіты, таленавіты беларускі народ. Кветкі удзельнікам канцэрта ад арганізатараў Дня беларускага пісьменства.